выпадкова тое, што менавіта гумарэска Роберта Шумана распачала сольную праграму Сымона Грашы. Шуман – адзін з любімых кампазітараў-рамантыкаў музыканта. У лютым гэтага года свет пазнаёміўся з новым альбомам піяніста пад назвай «33», які выйшаў пад лейблам «Deutsche Grammophon». «33» прысвечаны менавіта гумарэсцы Шумана. Гэта зусім розныя настроі, якія прысутнічаюць у гэтым творы. Ад абсалютна лёгкага, рамантычнага, вытанчанага, лёгкага да таго, што раптам гэты твор становіцца дэпрэсіўным, нейкім пякельным, зусім невыносным, можна сказаць, чорным. Амерыканскі сімфанічны аркестр, аркестр філармоніі Лівана, ансамбль «Матэус». І гэта далёка не ўсе аркестры, з якімі Сымон Грашы выступаў на адной сцэне. Музыкант прадстаўляе свае праграмы ў самых прэстыжных залах свету. Карнегі-хол у Нью-Йорку, вялікі нацыянальны тэатр Гаваны, філармонія Берліна, опера Каіра і іншыя. Аднак на сцэну брэсцкай філармоніі трапіў упершыню. Першы раз у Брэсце, у Беларусі, таму што ў Францыі таксама ёсць горад Брэст. І гэта такая нечаканасць для мяне – адкрыць апынуцца ў горадзе Брэсце, у Беларусі. Мне вельмі падабаюцца людзі, якія тут. Яны вельмі добразышлівыя, усмешлівыя. Канцэрт знакамітага класічнага піяніста ў брэсцкай філармоніі – адна з галоўных падзей сёлетняга месяца франкафоніі ў Беларусі, ініцыятарам якога традыцыйна выступіла пасольства Францыі ў Рэспубліцы Беларусь. У рамках праекта штогод арганізоўваюцца канцэрты з удзелам знакамітых французскіх музыкантаў. Сёлета было прынята рашэнне запрасіць менавіта Сымона Грашы. Он не только виртуозный музыкант, но он абсолютно харизматичный. И на самом деле он является неким послом классической музыки для молодежи, потому что во всем мире есть такая маленькая проблема, что молодежь перестает ходить в филармонии на концерты именно классической музыки. Ажиотаж вакол концерта явный, але молодые меломаны свою зацікаўленасць у классичных творах, на жаль, не проявляют. Подростки сейчас немного стесняются интересоваться классической музыкой, потому что у других сверстников другие интересы. Это не престижно, можно так назвать. Ну, кому интересно, тот ходит на концерты и тому подобное. Ну, наверное, подросткам сейчас больше нравятся другие жанры. Я понимаю, что наша публика не даст таких сборов, как тот же Карнеги-холл, да, или вот эти залы, в которых выступают знаменитости, но нам тоже это интересно, мы тоже это любим. И если кто-то появляется, надо не упускать возможности. Гук павінен быць ахутаны цішынёй, калісьці сказаў знакаміты піяніст Генрых Нейгаус. Тонкасці сіла кожнай ноты ў творах Сымона Грашы на самой справе прымушае прыслухацца. Анастасія Кудзіш, Раман Філютіч, Тэлерадыёкампанія Брэст.